Урачыстыя мітынгі ладзяцца ў гэтыя дні побач з усімі помнікамі рэгіёна. Сёння адна з цырымоній прайшла ў Гомельскім парку каля мемарыяла народным апалчэнцам. У гэты прыгожы летні дзень да помніка ў адзін з самых маляўнічых куткоў горада прыйшлі ветэраны, моладзь, кіраўніцтва цэнтральнага раёна Гомеля. Словы, якія гучаць падчас мітынгу, зразумела аб вайне і міры, аб каштоўнасці спакойнага жыцця і чыстага блакітнага неба. Словы падзякі і павагі да ветэранаў, якіх у Беларусі з кожным днём становіцца ўсё менш, тым больш важныя іх баявыя гісторыі, думкі, спадзяванні. Ад вайны іх аддзяляюць цэлых 75 гадоў, але вяртацца нават успамінамі ў той жахлівы час ветэранам балюча і зараз. Зінаіда Кавалёва падчас вайны страціла двух братоў, іх жорстка забілі акупанты. Яе дзіцячыя дні былі напоўненыя бясконцым страхам. Аб гэтым жанчыне вельмі цяжка гаварыць, і слухаць такія ўспаміны таксама няпроста. Брат у мяне партизаны были, один был повешен, другой расстрелян. И нас уже тогда вот мама, я и еще братик, нас всех посадили в товарный вагон, мы не знали, куда мы едем. А когда приехали, оказывается, когда нам сказали, что это Берлин, так мы вообще в ужасе были. Ну, жили в лагере, ну, и сразу на работу определили. Конечно, братик меньше, так он не работал, ничего, был в лагере.